Треба кластися. Солодких снов. Люк, я твой тата, а де він мой тата? Я, у якого завжди з краю хати быў гадаванцам матулі з бабуляй. Тое, што мелі, у тое абулі. Тое, што мелі, з таго і кармілі. Не, я не скарджуся, ты не падумай, дайце мне іншы. Дык не пайду, толькі цябе так не замянілі. Не замянілі. Быў ні сваім, ні чужым, а нічыны. Уночцы ходзіў да іншай жанчыны, потым праз тыдзень вяртаўся дадому. Што там з табою было, невядома. Люб, я твой тата, адзін мой тата, знікды зляцеў невядомыя штаты. У невядомыя штаты. Хто навучыў мяне ўсяму, ўсяму? Пэўна, не ты, скажы, чаму? Чаму? Навучыўся, як трэба галіцца. У мамы пытаўся, дзе б не памыліцца. А мне ж патрэбна было так нямнога, толькі бацькоўскага слова якога. Люк, я твой тата. Адзін мой тата, спадчыну мне перайшла твая хата, дзе я не жыў аніводная ноч. Я ўжо не помню амаль твае вочы.